Вы слушаете христианское радио. Мой сябра, Божие ягнятка, Табе даверліва даю нябеснай мілаты зярнятка. Пасеі яго ў душу сваю, каб узышло, закаласіла, бо толькі ў Божай праўдзе сіла. Добрый дзень, мае паважаныя маленькія сябры, хлопчыкі і дзяўчынкі. У эфіры перадача «Зернятка» і разам з вамі спадарыня Наталля. Паважаныя хлопчыкі і дзяўчынкі, сёння з вамі мы будзем весці гаворку на беларускай мове і паразмаўляем пра знакамітага беларускага асветніка Францыска Скарыну і яго дзейнасць на карысць беларускага народа. Беларускі асветнік, гуманіст, вучоны медык, пісьменнік, мастак – гэта ўсё наш вядомы зямляк Францыск Скарына. На жаль, не ўся яго біяграфія дайшла да нашых дзён. Дакладная дата нараджэння асветніка пакуль так і невядома. Прынята лічыць, што ён нарадзіўся паміж 1485 і 1490 годам. Дакладна вядома месца яго нараджэння – горад Полацк. Многія факты паказваюць на тое, што яго бацькам быў заможны купец Лука Скарына. Бацькі выхавалі ў Францыска любоў да беларускай зямлі і прагу да ведаў яшчэ ў дзяцінстве. У роднай хаце ён навучыўся чытаць і пісаць. А вось першую вышэйшую адукацыю Скарына атрымаў у Кракаўскім універсітэце. Там захаваліся дакументы, якія датуюцца 1504 годам, дзе ў ліку тых, хто паступіў, ёсць і імя нашага знакамітага земляка. Існуе здагадка, што пасля заканчэння універсітэта Скарына з 1506 па 1512 год служыў сакратаром у дацкага караля. З 1517 года Францыск Скарына знаходзіцца ў Празе. Тут жа ён пачаў вывучаць тэхніку друкавання і гравіравання, а таксама пазнаёміўся з чэшскімі першадрукаванымі біблейскімі кнігамі і дасканала авалодаў старажытна-яўрэйскай мовай, якая пасля спатрэбілася яму для перакладу Бібліі. Тут жа Скарына пачынае сваю друкаваную справу. Першай надрукаванай кнігай стала кніга Бібліі «Псалтыр». З гэтага часу Скарына за невялікі перыяд з 1517 па 1519 гады надрукаваў адразу 22 кнігі Бібліі. У прадмове да іх ён пісаў: «Я, Франтишек, Скоринин сын из Полоцка, понимая то, что без страха Божьего, без мудрости и без доброго поведения невозможно благочестиво жить и людям вместе на земле, постановил печатать притчи на русском языке, прежде всего на славу и честь утешителя Бога, а затем людям простым, посполитым к пользе и распространение добрых обычаев, чтобы, научившись мудрости и праведно живя в мире, милосердного Бога прославляли». Такім чынам, Францыск Скарына імкнуўся зрабіць Біблію зразумелай кожнаму чытачу. Акрамя гэтага, усе выдадзеныя ім кнігі былі ўпрыгожаны выдатнымі гравюрамі. На пачатку 20-х гадоў 16-го стагоддзя Францыск Скарына накіроўваецца ў Вільню. Тут ён адкрывае друкарню і выдае яшчэ 2 кнігі – малую падарожную кніжыцу і апостал. Чаму менавіта з псалтыра пачаў сваю выдавецкую дзейнасць асветнік?
Псалтыр – адна з найбольш папулярных у хрысціянстве кніг Бібліі. Яна ўключае шматлікія псалмы, песні рэлігійнага і лірычнага зместу. У той час іншых кніг, акрамя Бібліі, амаль што не было. І розныя яе часткі выкарыстоўваліся не толькі падчас набажэнстваў, але і ў якасці падручнікаў па навучанні чытанню і пісьму. На беларускіх землях часцей за ўсё ролю падручніка адыгрываў менавіта псалтыр. Гэта была адна з самых запатрабаваных кніг. У той час усе кнігі Бібліі былі напісаны на лацінскай мове, зразумелай толькі святарам і навукоўцам. Таму перад тым, як друкаваць Біблію, Скарына перавёў яе на царкоўна-славянскую мову, прыбліжаную да беларускай. А яшчэ першадрукар тлумачыў незразумелыя словы са святога пісання простай гаворкай. Псалтыр Скарыны стаў другім у свеце друкаваным выданнем Бібліі, перакладзеным на родную мову. Першым была Біблія, выдадзеная ў 1488 годзе на чэшскай мове. Аўтарскія прадмовы, пасляслоўі, тлумачэнні незразумелых слоў былі новаўвядзеннем Скарыны. Да яго ніхто нічога падобнага не рабіў. Скарынаўскі псалтыр вылучаўся вялікай колькасцю ініцыялаў і змяшчаў некалькі гравюр. Ініцыялы, дарагія сябры, гэта першая літара кожнага псалма, а гравюра – адбітак выявы, зроблены са спецыяльна вырабленай дошкі. Пражскі псалтыр Скарыны з'яўляецца самым рэдкім яго выданнем. Да нашага часу захавалася толькі 2 асобнікі, зараз яны знаходзяцца ў Расіі. І абодва няпоўныя, у кожным не хапае па некалькі старонак. І гэта значыць, што кнігі шырока выкарыстоўваліся і былі вельмі запатрабаваны. Яшчэ адным доказам папулярнасці з'яўляецца знойдзеная рукапісная копія псалтыра Скарыны. Усе яны вельмі зачытаныя, з паметкамі, прыпіскамі і малюнкамі карыстальнікаў. Псалтыр Скарыны меў свой тытульны аркуш. На ім змяшчаліся гравюра з выявай цара Давіда, назва кнігі, а таксама звесткі пра месца і час выдання кнігі. Таксама пазначаліся імёны перакладчыка і выдаўца. Францыск Скарына быў ледзьве не першы, хто на выдадзенай кнізе рэлігійнага зместу напісаў уласнае прозвішча і пазначыў дату выхаду кнігі ў свет. Францішак Скарынаў сын з Полацка, у лекарскіх навуках доктар. Пазначаючы месца свайго нараджэння, першадрукар яшчэ услаўляў і свой родны горад. На жаль, першай друкаванай па-беларуску кнігі ў Беларусі няма. Некалькі кніг, выдадзеных Скарынам, знаходзяцца ў музеі кнігі Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі у Мінску. Яны даступны для агляду кожнаму чытачу. Тэкст прадмовы да псалтыра можна пачытаць у сучасных кнігах. Зараз мы ставімся да кнігі як да нечага звыклага, абыдзенага, паўсядзённага, а ў мінулыя часы кніга расцэньвалася як сапраўдны скарб. Яе маглі набыць толькі вельмі багатыя людзі, бо кнігі перапісваліся ад рукі, а гэта вельмі марудна. Кнігадрукаванне ў тыя часы дазваляла выдаваць толькі некалькі тысяч асобнікаў кніг у год. Паважаныя сябры, цаніце Біблію, якую вось так проста мы можам набыць і чытаць. І таксама, як псалмапевец цар Давід, мы можам маліцца да Бога. Рукі твае стварылі мяне і збудавалі мяне. Дай мне розуму і навучуся запаведзям тваім. Псалом 118, верш 73.
на свете есть, но одна дороже в книге Библии не счесть. Обещаний Божьих Библию люблю читать, исполняя слово, чтоб душу не огорчать. Господа святого на колени я склонюсь, мое сердце бьется, пусть из детских моих уст Твое слово льется, пусть чудесные слова снова живая мне откроют небеса и ворота рая. На столе у нас лежит Библия святая, в ней небесный клад зарыт. Книга непростая, в ней чудесные слова о добре, прощении и несет через века свою весть спасения. На колени я склонюсь, мое сердце бьется, пусть из детских моих уст Твое слово льется, пусть чудесные слова снова живая мне откроют небеса и ворота рая. На колени я склонюсь, мое сердце бьется, пусть из детских моих уст Твое слово льется, пусть чудесные слова снова живая мне откроют небеса и ворота рая. Наша перадача скончана, і я нагадваю вам, хлопчыкі і дзяўчаткі, наш адрас для вашых водгукаў. Перадача «Зернятка», пачтовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Да пабачэння, сябры, да новых сустрэч!